Праз колькі хвілін у нас атрымаецца? Ці будзем ужо распачынаць, проста ставіць? Добрый вечер, паважаныя чальцы координацыйнай рады, добрый вечер, паважаныя эксперты, гледачы нашай трансляцыі. Сёння адбудзецца паседжанне координацыйнай рады чарговае. На парадку дня у нас сёння два пытанні. Гэта слуханне законопроекта о палітычных партыях, які прэзентуюць эксперты у межах працы камісіі па рэформах і транзітным перыяду координацыйнай рады. Мадэраваць слуханне гэтага законопроекта будзе Юрый Губарэвіч, кіраўнік камісіі па рэформах, а таксама мы заслухаем другое пытанне парадку дня, заслухаем кандыдатак на пасаду у склад дэлегацыі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы координацыйнай рады. Таму, каб больш не зацягваць час, перадаю слово Юрию Губарэвічу. Юрый, калі ласка. Дякую вялікі, добрый вечер, коллеги и коллежанки. У нас сегодня другие слухания с циклов слуханяў по законопроектах, распрацаваных экспертами демократычных силаў. У сённяшнім нашей презентации будет законопроект о палітычных партыях. Это прапанова по кардынальным аднаўленні умоваў для існавання дзейнасці палітычных партый у будучай дэмакратычнай Беларусі. Законопроект прадставіць Алексей Сигаев, які да моманту ліквідацыі партыі з'яўляўся намеснікам старшыні БСДГ, сацыял-дэмакратычнай партыі Беларусі. Таксама хочу сказаць пра тое, што працягнем у гэтым годзе. Спадзяюся, у тэмпе кожнага тыдня таксама будзем выносіць і наступныя прапановы па законопроектах. Звяртаючись да дэлегатаў координацыйнай рады, прашу больш актыўна ўдзельнічаць у абмеркаванні. Нагадаю, што пытанні можна будзе задаць сёння пасля прэзентацыі эксперта, атрымаць адказы. Ну і таксама на этом дыскусія не закончится. Все пытанні, прапановы, карэктыроўкі можна дасылаць у камісію па рэформах, дзе мы будзем іх разглядаць, перадаваць аўтарам законопроектаў, атрымліваць іх рэакцыю, ўжо пасля гэтага выносіць прапановы на галасаванне. Такім чынам, рэгламент сённяшніх слуханняў заключаецца у 20-25 хвілінным, напэўна, выступе запрошенага эксперта, і порядка 20 хвілінаў будзе адведзена на пытанні і адказы. Я думаю, што мы можам прыступаць. Вы бачыце на экране прэзентацыю. Калі ласка, Алексей, працягвайце. Добрый день, ці ўжо вечар. Дзякую, Юрай, за прэзентацыю. Крышку хацеў паправіць, што я ўсё ж такі быў у беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Грамада, скарочана БСДП. БСДГ гэта крышку іншая партыя. На жаль, сацыял-дэмакратаў у нас таксама шмат было. Як кажуць, у дыктатарскіх краінах мала партый аднолькавых не бывае, бо няма матывацыі для аб'яднання. Што хацеў бы сказаць, пачаць, з чаго гэта законопроект, пра прадстаўленне законопроекта, то я, можа, і нават крышку хутчэй укладуся, бо па сутнасці закон о палітычных партыях распрацаваны экспертамі быў яшчэ ў 22-м годзе, і ён не такі вялікі, то бок гэта не кодекс, не выбарчы кодекс, і там аб'ём інфармацыі невялікі. Я наўмысна на галоўную старонку вывеў, што дата распрацоўкі законопроекта 28 жніўня 2022 года гэта дата, калі ўжо канчаткова ўсе эксперты пагадзіліся, што мы больш не будзем уносіць змены. А сама распрацоўка законопроекта пачалася у 21 годзе весной, дакладна мы ўжо пра гэта размаўлялі. Тут варта разумець, чаму закон аб палітычных партыях ён важны для Беларусі. Таму што у нас у Беларусі не
існуе як такая партыйная сістэма, і каб запусціць, каб пачала партыйная сістэма ў краіне працаваць, то трэба стварыць прававую базу для таго, каб партыі працавалі. Па сутнасці, ні для кога не сакрэт, што партыі – гэта аснова дэмакратыі разам з людзьмі. Ось. І наяўнасць шматпартыйнай сістэмы ў краіне прыводзіць ўсё ж такі да і плюралізму думак, і да прагрэсу ў развіцці краіны. То бок, калі ёсць розныя ідэі, можна выбраць лепшую. Ну і таксама дзейнасць палітычных партый гэта прыводзіць да таго, што людзі, якія актывізуюцца, палітызуюцца, недзе павінны сваё меркаванне, свае думкі выказваць. Ну і лепшага рашэння, як палітычныя партыі, пакуль што гісторыя не прыдумала. Тут варта зрабіць, як кажуць, базу таго, што чаму закон аб палітычных партый – гэта адзін з першых законаў, якія распрацоўваліся экспертамі. На сёння цалкам распрацавана, зараз баюсь хлусіць, але ад 20 до 30 законапраектаў. І па сутнасці законапраект, які сёння прапануецца, базуецца на праекце Канстытуцыі, які размешчаны на сайце Канстытуцыі онлайн. Гэты праект Канстытуцыі таксама абмяркоўваўся не адзін год, і баюсь зноўку схлусіць, ну, недзе ў 2020-2021 годзе ўжо канчатковая яго версія была падрыхтавана для таго, каб працаваць далей можна было над напаўненнем прававой базы. Значыцца, у нашым праекце Канстытуцыі палітычныя партыі узгадваюцца 15 раз, таму, як кажуць, заканадаўча абысці гэтыя арганізацыі немагчыма. На слайдзе я вывеў тое, што асноўнае датычна дзейнасці палітычных партый, то бок зноўку грамадзяне маюць права аб'ядноўвацца ў партыі і удзельнічаць у выбарах. Таксама варта адзначыць, што Канстытуцыі адведзена роля палітычных партый у фармаванні Цэнтральнай выбарчай камісіі. То бок, пасля выбара ў Сойм партыі, якія прайшлі ў Сойм, прызначаюць у склад Цэнтральнай выбарчай камісіі па аднаму чалавеку. Ну і калі колькасць партый у Сойме менш за 11, то потым ідзе другі круг прызначэння сябраў у склад Цэнтральнай выбарчай камісіі. Таксама партыі надзяляюцца Канстытуцыяй вылучэннем на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Ну, як кажуць, не ўсе партыі, але менавіта тыя, якія маюць фракцыю ў Сойме, то бок па сутнасці, якія прайшлі ў Сойм. І яшчэ варта адзначыць, што артыкул 81 Канстытуцыі называе дакладна дзейнасць палітычных партый, што дзейнасць палітычных партый мусіць кіравацца арганічным законам. Арганічны закон – гэта, як кажуць, сярэдняя ступень сярод законаў, якія могуць распрацоўвацца і прымацца Соймам. То бок, першае – гэта канстытуцыйныя законы, далей арганічныя і потым ардынарныя, звычайныя законы. Па сутнасці, калі пачыналі распрацоўваць законапраект, то бралі за аснову ўсё ж такі дзеючы законапраект у Рэспублікі Беларусь. Ён не тое, што дрэнны, добры ці яшчэ нейкі, ён быў структураваны і ўжо гледзячы на тую структуру, якая была закладзена ў Беларусі да 2020 года,
адбывалася дапрацоўка. Ну вось, калі браць, то мэты законапраекта — гэта стварэнне базы для дзейнасці палітычных партый, для іх рэгістрацыі, афіцыйнага ўліку. Гэта таксама мэта, як гарантаваць грамадзянам права на палітычны ўдзел, далей забяспечыць роўныя умовы партый у палітычным жыцці. Таксама законапраектам надаецца вельмі важнае значэнне, гэта каб павысіць унутраную дэмакратыю партыі. Калі зараз проста сказаць, то у законапраект мы прапісалі, што палітычныя партыі абавязаны праводзіць мінімум раз у 4 гады з'езды, таму што калі ўзяць сітуацыю на 2020 год, у нас існавалі партыі, якія дзесяцігоддзямі не праводзілі з'езды, і гэта не было праблемай для міністэрства юстыцыі, для саміх партый. То бок яны з'яўляліся толькі тады, калі трэба вылучыць было кандыдатаў у выбарчыя камісіі. Я зараз скажу больш пра праўладныя партыі, якія існавалі. Таксама ў законе вельмі моцна распрацавана фінансавая і справаздачнасць, і фінансаванне палітычных партый, і таксама улічваецца, як развіваць вось гэтую шматпартыйнасць у Беларусі. Зараз, калі перайсці да самого законапраекта, то мы туды заклалі такія патрабаванні да стварэння палітычных партый. То бок, па-першае, заснавальнікі палітычных партый гэта мусіць быць абавязкова грамадзяне Рэспублікі Беларусь. То бок людзі з відам на жыхарства, яны, як мы зараз з вами у замежжы знаходзімся, і лагічна, што мы у замежных краінах не можам уваходзіць у склад палітычных партый. Недзе можна, но мы ў Беларусі заклалі, што толькі грамадзяне Беларусі могуць быць. Значыцца, гэтыя грамадзяне маюць права ізбіраць. Такую фармулёўку мы заклалі таму, што у Канстытуцыі прапісана, хто мае права ізбіраць, і на сённяшні момант у Канстытуцыі прапісана, што гэта грамадзяне з 18 год. Но зноўку мы гэта зрабілі наўмысна для таго, каб калі зменіцца Канстытуцыя, не трэба было мяняць закон аб палітычных партыях. Мы заклалі мінімальны парог у 500 чалавек для таго, каб стварыць палітычную партыю, і гэтыя 500 чалавек павінны пражываць мінімум у 3 абласцях і горадзе Менску. На гэтую тэму у нас былі вялікія дэбаты, таму што, як паказвае досвед іншых краін, партыі могуць стварацца і дзеля вырашэння адной нейкай мэты, яны могуць быць рэгіянальныя, то бок, напрыклад, стварыць партыю можна было б толькі ў Гродзенскай вобласці і не чапляць усіх, як кажуць, людзей з усёй краіны. Але мы пайшлі, што ўсё ж такі ў нас мусіць быць нацыянальныя партыі, і таму мы выставілі патрабаванне, што мусіць быць з 3 абласцей і горада Менску. Для таго, каб стварыць партыю, адбываецца альбо устаноўчы з'езд, альбо устаноўчы сход. Адрозненне з'езда і схода. Сход — гэта калі 500 чалавек мусіць быць заснавальнікамі, то на сход устаноўчы мусіць з'явіцца не менш за палову ад гэтых 500 чалавек. То бок 251 чалавек — гэта мінімум, які можа прымаць удзел ва ўстаноўчым сходзе. Калі вырашаецца, што трэба правесці устаноўчы з'езд, то там ужо шляхам кваціравання ад кожнага рэгіёна вылучаюцца прадстаўнікі, дэлегаты.
І гэты устаноўчы з'езд альбо устаноўчы сход мусіць прыняць рашэнне аб стварэнні партыі, зацвердзіць назву, устав і праграму, і таксама выбраць выбарныя органы. У выбарныя органы у нас адносяцца кіруючыя і кантрольна-рэвізійныя. Пасля таго, як адбываецца з'езд, дакументы накіроўваюцца ў Міністэрства юстыцыі. Разам з якія дакументы прадстаўляюцца ў Міністэрстве юстыцыі, гэта заява, статут і праграма палітычнай партыі, протакол з'езда альбо схода устаноўчага. Тут я выдзеліў на слайдзе спіс заснавальнікаў партыі, таму што гэта такі, як кажуць, вам на спрэчны, ну, яно не спрэчнае, гэта абмеркаванне, гэта палітычнае рашэнне мусіць быць, што у Міністэрства юстыцыі падаецца спіс заснавальнікаў з іх падпісямі, з іх звесткамі, дзе яны, дату нараджэння, там падаецца нават і ідэнтыфікацыйны нумар. Ну, таксама спісак выбарных органах і дзяржаўная пошліна. Потым, на працягу месяца пасля з'езду, гэтыя дакументы мусяць быць пададзены ў Міністэрства юстыцыі. Міністэрства юстыцыі на працягу месяца разглядае дакументы. Міністэрства юстыцыі мае права і правяраць дакладнасць гэтых дакументаў. Падчас разгляду, пасля разгляду Міністэрства юстыцыі можа вынесці два рашэнні: альбо адказ у рэгістрацыі, альбо рэгістрацыю палітычнай партыі. Адказ у рэгістрацыі магчымы толькі па аснаваннях, якія прапісаны ў законапраекце. Я тут на слайд вывеў, мне падаецца, я не ўсё вывеў, але тое, што ёсць, гэта парушэнне парадку стварэння партыі. Ну, напрыклад, на устаноўчы сход з'явілася менш заснавальнікаў, чым патрабуе закон. Далей, неадпаведнасць статута закону, у тым ліку умовы па сяброўству ў партыі. Я не ведаю зараз. Таксама падчас рэгістрацыі правяраюцца дакументы, і калі будзе выяўлена, што іх падрабілі, то будзе ісці адмова ў рэгістрацыі. Ну і ў законе прапісаны патрабаванні да назвы партыі. Я не буду спыняцца, там ёсць пэўныя моманты. Калі прымаецца рашэнне аб рэгістрацыі, то, адпаведна, Міністэрства юстыцыі робіць запіс у адзіным дзяржаўным рэестры юрыдычных асоб і індывідуальных прадпрымальнікаў, і на працягу 5 дзён ставіць на ўлік палітычную партыю ў падатковых органах, органах дзяржаўнай статыстыкі і фонду сацыяльнай абароны насельніцтва. На слайдзе ёсць яшчэ адзін момант, як прыпыненне рэгістрацыі партыі, і гэта асобны артыкул у законапраекце. Пры разглядзе дакументаў, якія паступаюць у Мін'юст, могуць быць выяўлены нейкія парушэнні, якія могуць быць ліквідаваны. Напрыклад, две партыі адначасова падалі заявы на рэгістрацыі з аднолькавай назвай. І вось другая партыя, якая пазней на дзень хаця б падала дакументы ў Міністэрства юстыцыі, ёй можа быць прапанавана змяніць назву. То бок ёй не адмаўляюць у рэгістрацыі, ёй прапануецца змяніць назву. Для гэтага адбываецца прыпыненне рэгістрацыі, і гэтае прыпыненне рэгістрацыі можа быць максімум на месяц. Прычым, варта адзначыць, што калі адбываецца адмова ў рэгістрацыі альбо прыпыненне ў рэгістрацыі, то Міністэрства юстыцыі мусіць у сваім рашэнні альбо аб адмове, альбо прыпыненні напісаць дакладны пералік парушэнняў, якія былі зроблены палітычнай партыяй, і гэтыя
акрамя пераліку, ну, спасылка на заканадаўчыя нормы, якія былі парушаны. Чаму я на гэта зараз раблю увагу? Таму што калі мы былі ў Беларусі, калі дзейнічалі і кантактавалі з Міністэрствам юстыцыі, з управленнямі юстыцыі, то нам прысылалі адтуль дакументы, што ёсць парачку момантаў да таго, каб, ну, што ёсць пару моментаў, якія вось з'яўляюцца падставай для адмовы ў рэгістрацыі. Але зноўку, калі гэта пачынаеш аспрэчваць, то далей з'яўляюцца яшчэ дадатковыя. Сяброўства ў партыі. Сяброўства ў партыі мы закладаем фіксаваныя, індывідуальныя і добраахвотныя. Гэта значыць, што чалавек мусіць напісаць асабістую заяву, і кожны сябар партыі вядзецца яго ўлік. Сяброўства ў партыі, як і заснавальнікі, гэта грамадзяне Беларусі з правам выбарчага голасу. Значыцца, ёсць і ў Канстытуцыі, і ў законе мы заклалі, хто не можа быць сябрам партыі. Адназначна сябрам партыі не могуць быць суддзі. Прэзідэнт, калі некага выбіраюць прэзідэнтам, ён павінен спыніць сяброўства ў партыі. На сённяшні момант у Беларусі існуе забарона удзельнічаць у палітычных партыях супрацоўнікам сілавых органаў, пракуратуру, МУСа і ўсіх астатніх. Мы гэтую забарону не прапісваем, але калі чалавек, супрацоўнік такіх органаў, знаходзіцца у сваёй форме, то ён не мае права выступаць у падтрымку палітычнай партыі альбо выказвацца наконт палітычнай партыі, бо гэта будзе ўжо з'яўляцца ўмяшальніцтвам сілавых органаў. Ну і, адпаведна, трэба сачыць за тым, каб у партыі было 500 чалавек з 3 абласцей горада Менску. Значыць, права партыі – гэта свабода дзейнасці, але зноўку гэтая свабода абмежавана законам і канстытуцыяй, свабода распаўсюду інфармацыі. Ну, не ведаю, тут нават, можа, ўсё зачытваць не буду. Думаю, вы гэта маглі пачытаць і ў законапраекце. Калі будуць пытанні, то можна будзе задаць. Нагадаю, што 5 хвілін па рэгламенце. Окей, буду тады пускарацца. Значыцца, адзінае, што мы прадугледжваем, што партыі могуць ствараць асацыяцыі і саюзы, але яны не рэгламентуюцца законам аб палітычнай партыі, а гэта проста як суб'ект хазяйства, гаспадарання. А калі размова ідзе, што партыі жадаюць аб'яднацца для ўдзелу ў выбарах, то, адпаведна, яны могуць ствараць кааліцыі. Што датычна фінансавання палітычных партый, то я параўнаў тое, што ёсць тут у нашым законапраекце і ў дзеючым заканадаўстве. Наше адрозненне, што мы дакладна кажам, што дзяржава мусіць фінансаваць палітычныя партыі, то бок дзяржаўныя субсідыі. І мы кажам, што партыя мае права займацца прадпрымальнай дзейнасцю. Адзінае, што не ўсялякай прадпрымальнай дзейнасцю, а дакладны пералік таксама мы даем у законе, чым можа займацца палітычная партыя. Ну, то бок на сённяшні момант забаронена фінансаванне палітычных партый дзяржаўнымі арганізацыямі і органамі. Ну, і ў законе на сённяшні момант ёсць толькі абмежаванне, што ад адной фізічнай альбо юрыдычнай асобы ліміт ахвяраванняў у 1000 базавых велічын. Мы даводзім, што ад фізічнай асобы гэта могуць быць 10 000 базавых велічын, а ад юрыдычнай асобы 25 000 базавых велічын. По контролю ответственностью за дзейнасцю палітычных партый. Справаздачнасць партыі робяць толькі аб маёмасці, доходах і расходах. І гэтая справаздачнасць мусіць друкавацца на сайтах палітычных партый, альбо калі ў них няма, то на сайце рэгіструючага органа. Палітычныя партыі абавязаны праводзіць аўдзіт, калі у них расходы, доходы на працягу года перавышаюць больш 10 000 базавых адзінак.
Па сутнасці, якія могуць прадпрымацца меры да палітычных партый, гэта могуць быць пісьменнае папярэджанне, прыпыненне дзейнасці і ліквідацыя палітычных партый. На сёння ў Беларусі прыпыненне палітычных партый і папярэджанне выносіць толькі Міністэрства юстыцыі. Мы же кажам, што папярэджанні могуць выносіць дзяржаўныя органы, якія кантралююць, вядуць кантроль за заканадаўствам, а прыпыняць і дзейнасць і ліквідаваць партыі могуць толькі суды. Што ад нас адрознівае ад дзеючага заканадаўства, гэта тое ж, вельмі складанае для Беларусі было пытанне, гэта юрыдычны адрас партыі альбо яе арганізацыйнай структуры. То бок мы ў законапраект укладаем, што гэта толькі нейкі паштовы адрас, які прапісваецца ў ЕГР. То бок гэта не абавязкова мусіць быць офіснае памяшканне пэўнага памеру і ўсё такога. Мы закладаем, што партыі могуць ствараць арганізацыйныя структуры, але не абавязаны гэта рабіць. І калі арганізацыйныя структуры партыя стварае, то управленне юстыцыі абласныя рэгіструюць толькі тыя, якія надзяляюцца правамі юрыдычнай асобы. Мы даем магчымасць, это зноўку не даем магчымасць, а мы напамінаем партыям, што існуе такая магчымасць, як правядзенне ўнутраных рэферэндумаў, то бок калі зусім хутка ўзяць, то гэта ў Расіі адбываюцца праймерызы, не толькі ў Расіі, у Амерыкі. Мы закладаем дзяржаўнае фінансаванне палітычных партый, і наше патрабаванне да сяброўства палітычных партый меншае, чым было на жнівень 22 года. Тое, што на сённяшні момант ёсць, гэта зусім непад'ёмная лічба. На сёння ў Беларусі закладзена лічба 5000 чалавек. Мы называем, што 500 дастаткова. Значыць, хочу заўважыць, што ўсё ж такі законапраект гэты не ідэален, таму што мы яго стваралі ў 21-22 годзе, тады яшчэ не было такой жэрсці, як яна ўсё ж такі зараз ёсць. Мы самі, як палітычная партыя, існавалі ў Беларусі, і ў законапраект мы не заклалі дзейнасць на пераходны перыяд. Далей, таксама у законе, я калі рыхтаваўся да прэзентацыі, ёсць альбо нейкія грубыя парушэнні, альбо гэта было спрашчэнне жыцця партыі. Я запытаў у калег, што гэта было. Ўсё ж такі мы спрашчалі жыццё партыям. Напрыклад, не абавязкова кожны раз паведамляць аб складзе кіруючага органа, калі ён мяняецца у кантралюючыя органы. І пры гэтым хочу заўважыць, што і канстытуцыя, якая выпрацавана была, яна таксама не ідэальная. То бок, напрыклад, пра пераходны перыяд у артыкулу 165 Канстытуцыі закладзена, што партыі, якія зарэгістраваны ў Беларусі на сённяшні момант, яны прызначаюць па аднаму сябру ў склад Цэнтральнай выбарчай камісіі пасля прыняцця Канстытуцыі. То бок, на той момант, калі пісаўся законапраект і пісалась Канстытуцыя, у Беларусі дзейнічала 15 палітычных партый. На сёння засталося толькі 4, і дэмакратычнымі іх ніяк не назавеш. Дзякуй за ўвагу. Гатовы, магчыма, да пытанняў. Дзякуй вялікі, Алексей. Насамрэч важная тэма, таму што калі мы рыхтуемся да зменаў Беларусі, і Каардынацыйная рада як такі протапарламенцкі орган, тыя фракцыі, якія бачыцца далей в палітыцы, напэўна, яны задумаюцца, магчыма, аб стварэнні партый, таму важна з гэтым уважліва азнаёміцца. А зараз пераходзім да блоку абмеркавання, і тут мы падзелім яго на две часткі. Першае – это пытанні і адказы. Калі ласка, па правілу паднятай рукі. Дастаткова коротка абмяжую рэгламент, таму што мы пачалі трошкі з затрымкай. Літаральна да хвіліны на пытанне, да 2 хвілінаў на адказ. І наступная частка – гэта ўжо каментары. То есть, калі не пытанне, але ёсць што сказаць па сутнасці, тады пакіньце гэта на заключную частку. 20 хвілін мы на гэта разам адвядзем. Калі ласка, ёсць ужо Артём.
Па-першае, вялікі дзякуй за прэзентацыю. Тэма цікавая, тэма няпростая, але вельмі, мне падаецца, важная. І маё пытанне досыць простае. Там на слайдзе было напісана, што права партыяў гэта прымаць удзел у выбарах, а ў скобках было пазначана ці абавязак пад пытаннем. Вось у гэтым законапраекце гэта ўсё ж такі будзе як права ці абавязак? Адказ просты. Калі ідзе размова пра адказнасць партый, то партыі могуць быць ліквідаваны. І адна з прычын ліквідацыі палітычных партый, якія заклалі ў законапраект, гэта калі на працягу 9 год палітычная партыя не вылучае сваіх кандыдатаў альбо у рэгіянальныя саветы, ці што там будзе называцца, альбо у парламент, альбо на пасаду прэзідэнта. Таму і, як кажуць, быццам бы гэта як права, но калі вы 9 год не вылучаеце, то тады вас могуць ліквідаваць. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Александр Мамаева. Да, прывітанне, Александра Мамаева, еўрапейскі выбар. Цікавае пытанне наконт дзяржаўнага фінансавання партый. Ці вы вывучалі еўрапейскі досвед, ці ёсць такое там у еўрапейскіх краінах, калі ідзе дзяржаўнае фінансаванне ўстаўнай дзейнасці палітычных партый? Да, дакладна вывучалі. Тут нават якую краіну не вазьмі, паўсюль ёсць дзяржаўнае фінансаванне, бо ні адна краіна, ні адна партыя не абыходзіцца, не можа выжыць за кошт сяброўскіх складак. Таму што, па сутнасці, гэта, конечно, людзі самі ахвяруюць грошы нейкія, но для дзейнасці палітычнай партыі трэба значнае ўкладанне. То бок, зноўку, распрацоўка законапраекту, правядзенне там агітацыі, трэба працаваць з людзьмі. Гэта немалыя грошы. І ў любой краіне фінансаванне палітычных партый адбываецца з дзяржаўнага бюджэту. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне ад Ірыны Дабратвор. Інны Дабратвор. Не чуем. Трошки праблемы з гукам. А зараз? Так, все добра. Хацела бы запытацца, ці прадугледжана стварэнне партый не грамадзянам Беларусі? Я на гэта рабіў заўвагу, што толькі грамадзянам Беларусі можна ствараць партыю ў Беларусі. А уваходзіць у склад такіх партый? І сяброўства тое самае. То бок сябрамі і заснавальнікамі палітычных партый могуць быць толькі грамадзяне Беларусі, якія маюць права выбіраць. То бок, зноўку, напрыклад, не маюць права збіраць людзі, якія рашэннем суда пазбаўленыя гэтага права. Я не ведаю, там, можа быць, яны фізічна не ў стане, да? То бок, такія людзі таксама ў палітычную партыю не трапляюць. Дзякуй. Так, яшчэ ёсць Артём Грухан. Мне яшчэ пытанне наконт праграмы. Ці ёсць нейкія патрабаванні, прапісана ў законе праграма, ці там ідэалагічны накірунак павінен быць у партыі, ці штосьці яшчэ, нейкія патрабаванні да праграмы, ці яны фіксуюцца, ці проста патрэбна праграма, якая гэта ўжо іншая? Ведаеце, калі бы ў законе прапісваліся бы, што нейкая ідэалагічная праграма мусіць быць у партыі дакладнага накірунку, то гэта не дэмакратычна. Не, сэнс у тым, што... Структура праграмы там ці не напісана. Яшчэ раз? Структура праграмы, то есть якія абавязкова блокі павінны быць там. Так. Гэтага няма, і калі датычна статута, Міністэрства юстыцыі мае права правяраць і змяняць, прапаноўваць змены ў статут, калі яны парушаюць заканадаўства, то праграма ў Міністэрства юстыцыі адпраўляецца толькі для азнаямлення. То бок, што ў самой праграме партыя вырашае самастойна. Адзінае, што важна памятаць, што партыя мусіць, зноўку, не пачынаць, сацыяльную варожасць альбо там прапаганду вайны дзень весці. І калі вось гэтыя моманты будуць прапісаны ў праграме, то тады такія партыі не маюць права для існавання. Дзякуй. Ці яшчэ пытанні ёсць ад нашых удзельнікаў?
Можа быць, тады, калі перайдзем да блоку каментароў, калі хто яшчэ рыхтуецца, я бы агучыў каментар з боку сяброўкі чальні нашай камісіі Марыі Ефімовай, якая таксама прадстаўляе фракцыю «Еўрапейскі выбар». Па змесце. Тут ёсць па змесце артыкул 8 пункт 1.1, дзе вядзецца пра назву партыі, ну, напэўна, для рэгістрацыі. Тут цытата: «Поўная альбо скарочаная назва партыі на беларускай і рускай мовах павінна прадстаўляцца», і яе завага і прапанова замяніць гэты пункт на іншы змест, што поўная і скарочаная назва партыі мусіць прадстаўляцца на дзяржаўнай мове адпаведнай Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. І тлумачэнне, што у Беларусі ў будучым з вялікай верагоднасцю можа быць адна дзяржаўная мова, і таму зараз фіксацыя расійскай мовы не пажадана. То есть вот такая завага прымаецца там распрацоўшчыкамі, ну, перадаем яе. Каментаваць трэба? Ну, можна пракаментаваць, так, у нас. Да, то бок зноўку нагадаю, што законапраект распрацоўваўся ў 21-22 годах на падставе Канстытуцыі, якая была распрацавана яшчэ раней. Мы, калі нават распрацоўвалі Канстытуцыю, былі вялікія спрэчкі наконт мовы, і гэта палітычнае пытанне, якое мусіць вырашыць народ Беларусі. І наш законапраект базаваўся на Канстытуцыі на той момант, і калі вы зараз зайдзеце на сайт Канстытуцыі онлайн і праглядзіце Канстытуцыю наконт мовы, там пазначана зорачкамі, што гэта пытанне мусіць вырашацца. Таму цалкам правільная прапанова, што трэба прапісаць пра дзяржаўныя мовы, а не пра две мовы. Так, дзякуй вялікі. Гляжу, больш рук няма. Нагадваю, што ёсць магчымасць перадаваць завагі, каментары, прапановы ў камісію па рэформах. Мы будзем звязвацца з аўтарамі законапраектаў і абмяркоўваць унясенне правак, і пасля ўжо гэтага цыклу працы будзем перадаваць у Каардынацыйную раду фінальныя версіі для галасавання. Такім чынам, я лічу, што сённяшняя прэзентацыя у нас завершана. Дзякуй вялікі яшчэ раз, Алексей, і можам пераходзіць да наступных пытанняў. Дзякуй вялікі за прэзентацыю, дзякуй вялікі за разгледжанне гэтага пытання. Я спадзяюся, што наша далейшая праца па законапраектах будзе працягвацца. Гэта такая добры накірунак працы, які вылучае Каардынацыйную раду сярод іншых структур, і я спадзяюся, мы зможам таксама прыняць нейкае рашэнне, прагаласаваць па выніках гэтых абмеркаванняў, зафіксаваць пазіцыю ці правесці аналіз, зафіксаваўшы гэту пазіцыю. Таму вялікі дзякуй, Алексей, за прэзентацыю яшчэ раз. І будзем тады пераходзіць да наступнага пытання. Гэта заслухаем кандыдатак на пасаду ў склад дэлегацыі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, Каардынацыйнай рады, да пабачэння, Алексей. Так. І па списе кандидаток в делегацию положению Александра Клиласка, вам слово. Да, я просто хотела попередить, что мне написала Татьяна Мартынова, что за там ситуацию у Киеве, за бомбежек она там крышку затрымліваецца, бо такие там коллапс, але яна абавязкова долучится на гэтую прэзентацыю, так что чакаем. Так, и да, у нас вызвалілася место у делегации ПАРЭ, и тому згодна з положением об делегации мы пачынаем, ну, мы объявили сбор заявок, вылучыліся две кандыдаткі: Татьяна Хоміч ад фракцыі Беларусі і Татьяна Мартынова ад фракцыі «Хопіць баяцца». Заявкі і ну, тэксты заявак, якія даслалі кандыдаткі, выкладзеныя і даступныя для ўсіх чальцоў Каардынацыйнай рады. Можна азнаёміцца з іх прапановамі па працы. І я думаю, што зараз пасля прэзентацый, пасля пытанняў будзе выстаўлена на галасаванне. Адзінае, трэба будзе яшчэ вырашыць, сёння была прынята папраўка наконт таемнага галасавання.
галасавання, таму я так прашу таксама з разуменнем ставіцца, калі гэтае галасаванне пачнецца там крышку пазней, да, калі там сакратарыят там яшчэ не выпрацаваў сістэму, як рабіць гэтае галасаванне таемным. Ну, я думаю, што можам пачынаць з прэзентацыі. Так, Тетяна Хоміч, калі ласка, вам першае слово, бо вы падалі першую заявку у уклад делегации, тому Тетяна, калі ласка. Добрый вечер всем. Меня зовут Татьяна Хомич. Я член фракции, сябра фракции «Беларусы». Я працую над пытаннями обороны правоў чалавека, вызвалення палітычных зняволеных. Моя ключевая компетенция – это международная адвокация, и дзейнасць моя накіравана на тое, каб міжнародная супольнасць працягвала рэагаваць на парушэнне правоў чалавека Беларусі і таксама рабіла намаганне для іх вызвалення. У прыватнасці, гэта прыцягненне ўвагі да пытання пераследу па палітычных матывах, уразлівых груп у месцах зняволення, гэта дыскрымінацыя і умовы ўтрымання палітвязняў у турмах. З снежня 23 года я ўдзельнічаю ў працоўнай групе па правах чалавека і палітвязнях у межах страт-дыялогу са злучанымі з штатамі ЗША. Нагадаю, што гэта хіба адзіная група, якая працягвае сваю працу ўжо амаль што 2 гады, стала пастаянна. І дзякуючы тым ліку маім намаганням, гэтая праца аб'ядноўвае не толькі дэлегацыю ЗША, але і больш за 10 краін еўразвязу. У гэтым годзе таксама каардынавала падрыхтоўку альтэрнатыўнага дакладу беларускіх арганізацый для універсальнага перыядычнага агляду ООН па Беларусі, што адбылося ў лістападзе гэтага году. Яго высновы і аргументы былі ўлічаны многімі дзяржавамі, былі агучаныя пры фармуляванні рэкамендацый для Беларусі. Таксама двойчы ў гэтым годзе ўдзельнічала ў сустрэчы з Вярхоўным камісарам па правах чалавека ў Жневе. Я пастаянна супрацоўнічаю, развіваю партнёрствы з інстытутамі ААН. Это офіс па правах чалавека, офіс генеральнага секретара ААН, АБСЕ, ПАСЕ, ПАРЭ, Совет Еўропы, Еўрапейскага Саюза, Злучаных Штатаў. Гэта праца уключае сабе сустрэчы, але таксама арганізацыю брыфінгаў, сайд-івентаў для дэлегацый ЕС, АБСЕ, ААН. Маю таксама досвед арганізацыі сайд-івентаў па палізняволеных і парушэнні праў чалавека ў ПАРЭ. Гэта было ў 22-23 годзе. І працы з парламентарамі ПАРЭ. Таксама удзельнічаю ў кансультацыйнай групе з Еўракамісіяй. Апошняя наша такая актыўнасць арганізацый, з которымі я працую, гэта міжнародная кампанія Release Now. У межах яе мы аб'ядноўваем і беларускія праваабарончыя і грамадзянскія арганізацыі, таксама партнёраў з Еўропы, ЗША дзеля прасоўвання гуманітарнага дыялогу і сістэмнага вызвалення людзей. Палітзняволеных, канешне. І я маю ступень магістра ў галіне правоў чалавека, дыпламатыі, валодаю ангельскай мовай на ўзроўні C1, французскай на ўзроўні B1, B2. І у межах ПАРЭ планую дзейнічаць у працы камітэта па правовых пытаннях і правах чалавека. Дзякую вялікі за ўвагу і буду рада адказаць на вашы пытанні. Дзякуй вялікі за прэзентацыю. Все збольшага зразумела і ясна. Я там бачу, што таксама веданне замежных моў там добра падкрэслена ў вашым CV, але можа, каб тут агучылі, каб усім было, хто не паглядзеў яшчэ. Замежнымі мовамі? Так, Да, так. я сказала ангельская і французская. Так, дзякуй. Тады, калі ёсць пытанне, паважаныя калегі, падымайце рукі. Ці ёсць пытанне? Ці ўсё зразумела? Александра.
Так, пытанне к кіраўніцы міжнароднай камісіі дэлегацыі ў ПАРЭ. Хацела б запытацца, у нас, ну, у дэлегацыі звычайна мы выпрацоўваем агульныя пазіцыі перад кожнай сесіяй і спрабуем праводзіць менавіта агульныя нейкія поінты, каб у нас не было там вялікіх рознагалосяў, каб не было спрэчак падчас сустрэчаў і выступаў. І тут маё пытанне такое, што наколькі вы гатовыя да такой супрацы, да таго, каб праводзіць усё ж скаардынаваную пазіцыю дэлегацыі і удакладню, магчыма, гэта, ну так, з медыа становіцца больш зразумела, што у вас, напрыклад, вельмі рознае стаўленне з тым жа Паўлам Латушкам, які з'яўляецца чальцом дэлегацыі ў адносінах да санкцый да рэжыма. Ці маглі б вы пракаментаваць, якое у вас стаўленне да ціску на рэжым, адказнасці рэжыма, і як вы бачыце вось гэтую супрацу ў рамках дэлегацыі? Я думаю, што увогуле ўсе дэлегаты, тыя, хто і вылучаюцца, і хацелі б далучыцца, і тых, хто там ёсць ужо дэлегацыі гэтай група, я думаю, што усе накіраваны на тое, каб выпрацоўваць агульную пазіцыю. Як бы са свайго боку, мне здаецца, што мы таксама ўжо разам удзельнічалі ў розных фарматах, і заўсёды можна знайсці нейкі кампраміс. З іншага боку, ну, мне здаецца, у нас мы ж будуем дэмакратыю, так? І таксама ёсць пэўныя, ёсць розныя меркаванні на розныя пытанні, і гэта таксама нармальна. Вот, і мне здаецца, я ў мінулы раз адказвала, мая пазіцыя як бы поўнасцю супадае з гэта было агучана, апублікавана ўжо у маніфесце. Як бы ёсць канкрэтнае пытанне, канкрэтная мэта маёй працы таксама, і у якіх рамках я гэта раблю. Таму я як бы нацэленая, накіравана яе прытрымлівацца. Дзякуй вялікі. Ці ёсць яшчэ пытанні ў кагосьці? Калі ласка, падымайце рукі. Ці каментары? Зноў Александра, калі ласка. Я ўсё ж такі удакладню, маглі б вы агучыць вашу пазіцыю наконт ціска на рэжым, адказнасці рэжым, зняцця там санкцый з рэжыма ў абмен на выпуск палітзняволеных. Я паўтаруся, гэта тое, што зараз гучыць як ваша пазіцыя. Мне б хацелася пачуць ад вас, якое у вас стаўленне. Ну, гучыць у медыа, маю на ўвазе. Так у чым пытанне? Ну, якое канкрэтнае пытанне? Ці можна адмяняць санкцыі за вызваленне людзей? Да, ці трэба ўводзіць санкцыі, сінхразаваць іх з Расіяй і таксама пасоўваць пытанне адказнасці рэжыму Лукашэнкі за злачынствы за вайну? Я лічу, што за вызваленне людзей могуць быць адменены некаторыя санкцыі. Гэта, напрыклад, не тычыцца санкцый, уведзеных за вайну. Ёсць санкцыі за правы чалавека, якія былі ўведзены супраць Беларусі. І так. Наконт синхронизации санкций Беларуси з Россией, тут як бы, ну, я думаю, што мне іншае меркаванне. Я не лічу, што санкцыі павінны быць суразмернымі з удзелам. Вот. Але я не вельмі разумею, наколькі гэта супярэчыць маёй магчымасці удзельнічаць і быць дэлегаткай. Такая розніца ў меркаваннях, я не вельмі разумею. Пытанне адказнасці гэта, як бы, мне здаецца, што ёсць спецыфічныя арганізацыі, якія гэтым займаюцца, і гэта іх права, гэта іх пазіцыя.
Маё меркаванне ў тым, што так, кожны павінен быць прыцягнуты да адказнасці, але ёсць пытанне, напэўна, рэалізуемасці гэтага. Зразумела. Олег Кулеш, калі ласка. Дзень добры. Дзякую вялізна за адказы. У мяне пытанне наступнага характару. Як вы лічыце, у сувязі з тым, што паднялася пытанне пра санкцыі, ці існуюць у нас санкцыі, уведзеныя непасрэдна па палітвязнях? Это першае пытанне. Я хочу дачакацца адказа. Так, такія санкцыі ёсць. Хто іх уводзіў і калі? За парушэнне правоў чалавека ёсць і санкцыі ЗША і Еўразвязу. За парушэнне правоў чалавека я разумею. Што тычыцца нашых палітвязняў непасрэдна пасля 2020 года? Гэта яны былі ўведзены за палітычныя рэпрэсіі. Добра, скажыце, калі ласка, тады, ці будзеце вы адстойваць ідэю скасавання гэтых санкцый за кошт вызвалення палітвязняў? Я выступаю за вызваленне палітвязняў, гэта ідэя. І калі гэта прыводзіць там, для гэтага неабходна адмена санкцый, я лічу, што гэта магчыма. Скажыце, калі ласка, А не за адвакатаванне адмены санкцый. Трэба разумець як бы прычыну і наступствы. Скажыце, калі ласка, ці прывядзе гэта да зменшэння ціску з боку рэжыма да грамадзян Беларусі, ці не? Я лічу, што гэта магчыма, што гэта пытанне перамоваў і умоваў, якія ўводзяцца. Наступнае Са свайго пытанне. боку гэта ўжо таксама раблю, падымаю гэтае пытанне, што гэта таксама павінна быць, і ведаю, што ўжо з'яўляецца, напрыклад, у перамовах ЗША гэтае пытанне паднімаецца, да, што не павінны быць новых рэпрэсій, што людзі павінны вызваляцца, так, адмяняюцца там нейкія санкцыі, гэтыя санкцыі былі пакуль што адменены толькі з Белавія, і пытанне не як бы спыніць цалкам рэпрэсіі, гэта таксама стаіць на парадку дня ў такіх перамовах. І якраз лічу, што і частка таксама і маёй пазіцыі, і публічнай пазіцыі, што так, гэта павінна быць там, і я заўсёды пра гэта кажу. У нас знікнуць рэпрэсіі, вы лічыце, што ў нас знікнуць рэпрэсіі, калі будуць скасаваны санкцыі супраць рэжыма Лукашэнкі, так? Мне здаецца, тут неправільная пастаноўка пытання. Это не пытанне, я пытаюся ваш погляд непасрэдна. Вы лічыце, што калі зняць санкцыі з Рэспублікі Беларусь, якой кіруе рэжым Лукашэнка, у нас знікнуць рэпрэсіі палітычныя супраць беларусаў, так? Я лічу, што гэта магчыма. Што гэта такое вырашэнне гэтага пытання знайсці магчыма. Хто будзе шукаць і з кім будзем сядаць за стол перамоваў? Ну, як гэта і зараз адбываецца, беларускія дэмсілы, праваабарончыя арганізацыі, грамадзянскія арганізацыі з'яўляюцца хутчэй кансультантамі, кансультацыйную ролю граюць і даносяць сваю пазіцыю. Гэта, мне здаецца, самае важнае, што мы можам рабіць зараз, і гэта ўжо робіцца. За столам перамоваў нас няма, але ёсць іншыя краіны. Не зусім зразумеў ваш адказ. Можа, патлумачыце крышачку? А што не зразумела? Сядаюць за стол перамоваў амерыканцы зараз з Лукашэнка. Гэта мы ўжо бачылі. Гэта так, здаецца, што шансу на то, што там з'явіцца пакуль што няма. З'явяцца прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сіл, пакуль што няма. Але вынік гэтага ўжо мы бачым. Вызваныя людзі ёсць. Прычым тут мы? Это маё пытанне, прычым тут мы. Олег, больш дакладна фармулюйце. Олег, больш дакладна фармулюйце, калі ласка, бо наводзячыя пытанні складана на іх адказваць, калі яны наводзячыя. Адбыліся нават да апошніх
якія адбыліся вызвалення палітвязняў, гэта і святары, і грамадзяне Украіны, замежныя грамадзяне і колькасць палітвязняў, якія былі вызвалены, вы лічыце, што да гэтага датычэння маюць дэмакратычныя сілы Рэспублікі Беларусь, так? Ускосна. Ускосна. Ускосна маюць, конечно. Мгм. То бок вы лічыце, што перамовы амерыканскага бока, мы на іх можам рабіць нейкі ўплыў, так? Нейкі можем. Я По думаю, бумаге- что добра, что могли просто отменять санкции США, отменить без вызволения людей, без позитивных кроков. Але ёсць і такі вынік. Тлумачце, калі ласка, які ўплыў? Які вынік? Які ўплыў мы можам аказаць? Мне гэта пытанне вельмі цікава. Я уже проговорила гэта, што гэта такая кансультаванне, адвакацыя тых інтарэсаў, якія ёсць у нас. Для мяне асабіста гэта вызвальненне людзей, спыненне рэпрэсій. І А што гэта мы перш? бачым, што гэта часткова гэта адбываецца. Людзі выходзяць, беларусаў, я б сказала, там са 100 чалавек, так, якія непасрэдна былі вызваленыя, да, за гэты год дзякуючы намаганням ЗША. Это, дарэчы, і украінцы таксама, якія былі вызваленыя зараз у выходныя. Калі вы бачылі камунікацыю украінцаў, яны дзякавалі США і Трампу за гэтыя намаганні і гэтае вызваленне святароў. І з іх палова беларусаў, палова замежных грамадзянаў. І так я лічу, што гэта добры вынік. І з нашага боку мы павінны рабіць усё магчымае, каб больш людзей выходзілі на свабоду. Я не зразумеў, пры чым тут мы, але добра. Я спытаўся, пакуль вы адказвалі мне на апошняе пытанне, у вас прагучала тое, што зняццё санкцый прывядзе да магчымага змену палітычнага ціска ў Беларусі і рэпрэсій. Як вы бачыце, более падрабязна адкажыце мне, калі ласка, як гэта будзе адбывацца і што для вас першаснае? Зняцце рэпрэсій у рэспублікі, сканчэнне рэпрэсій у Рэспублікі Беларусь палітычных альбо вызваленне палітвязняў? Я думаю, што гэта такое цяжкае пытанне насамрэч. Я ўсё ж таки думаю, што гэта вызваленне людзей, гэта прыярытэт. І як я сказала раней, што гэта можа адбывацца паралельна. Так гэта таму, што там ёсць, чаму гэта прыярытэт, таму што там ёсць людзі, которые знаходзяцца больш 5 год за 5 год за кратамі. І іх трэба вызваляць, іх трэба просто спасаць. Не то, што зараз, а учора і год таму і некалькі гадоў таму. Яны не павінны там знаходзіцца. Просто яны могуць памерці. Будете прапанаваць нашым суде. Олег, яшчэ одно пытанне, і потым Александры, і будзем скачаць. Людзей у турмах. Я ведаю дакладна срокі, я прайшоў праз гэта все. Я ведаю, што ў людзей ёсць срокі по 20 і более год, по 12 год. Я ведаю, што яны сядзяць 5 год. Я таксама так быў. І мне вельмі цікавіць, калі вы ставіцеся з такім гледжаннем на пытанне, што сперш трэба вызваляць людзей, скажыце, калі ласка, што вы будете рабіць з тымі, каго набярэ рэжым Лукашенка пасля сканчэння ўсіх санкцый? Але гэта пытанне перамоўнай пазіцыі. Гэта пытанне перамоўнай пазіцыі. Канешне, калі будуць працягваць атрымліваць у тых жа аб'ёмах, што зараз адбываецца, гэта проста не будуць рабіць, ніхто не будзе рабіць. Але я лічу, што зараз таксама і у тых, хто ў Мінску сидзіць, у іх ёсць інтарэс, каб гэтыя санкцыі былі знятыя. Таму яны будуць заінтарэсаваныя спыняць гэтыя рэпрэсіі. Не адразу, яны не могуць спыніць за адзін дзень, не могуць. Але будуць гэта рабіць. Я лічу, што так. І гэта магчыма. Так, дзякуй. Ну, пазіцыя зафіксавана, я думаю, што тут больш-менш зразумела. Александра, наступнае пытанне.
Так, хацела яшчэ запытацца, Тацяна, вы згадалі, што у вас ужо ёсць досвед працы з ПАРЭ. Можаце крышку больш падрабязна ўжо распавесці, якая гэта супраца была? І калі можна, такое звязанае пытанне, як вы зараз бачыце менавіта ПАРЭ, як і чым можа дапамагчы, якія ёсць формы супрацы для вызвалення палізняволеных в Беларусі? Ам, Так, мы рабілі, гэта быў адзін ці два сайд-івенты па пытанні палізняволеных разам з на той час яшчэ арганізацыяй Полізекмі і Ліберэка, нямецка-швейцарскай арганізацыі па пытаннях палізняволеных, у якіх выступалі таксама парламентары розных краінаў. Была там таксама такая падтрымка, і як бы гэта, мне здаецца, таксама важна падымаць гэтае пытанне. Бачу свой удзел у падрыхтоўцы, магчымы удзел у падрыхтоўцы дакладаў, рэзалюцыі па Беларусі. І лічу, што мая экспертыза тут можа спатрэбіцца. І наколькі я разумею, зараз не так вельмі людзей з дэлегацыі гэтым займаецца, менавіта звязаных з пытаннем палітычнага пераследу і правоў чалавека. Таму я бачу так сваю працу. Я думаю, што напэўна, з такіх наступных крокаў гэта можа быць таксама пытанне праблем, з якімі сутыкаюцца вызваленыя палітвязні, асабліва за мяжой. Розныя праблемы, з якімі яны сутыкаюцца. Таксама, таму што гэтае пытанне зараз вельмі, мне здаецца, вельмі востра стаіць і шмат абмяркоўваецца, асабліва калі больш і больш людзей будуць вызвалены бліжэйшым часам, вызвалены, вывезены за мяжу. Дзякуй вялікі за адказы на пытанні. І тады, я думаю, што да Тацяны больш пытанняў няма. Я бачу, што далучылася Тацяна Мартынова. Тады перадаю слово Тацяне для прэзентацыі сваёй кандыдатуры на пасаду дэлегата ў склад парламенцкай асамблеі Рады. Тацяна, калі ласка. Да, вітанечки, мої дороженькі, як мене бачно, чутно? Нормально, больш-менш. Больш-менш, да. Ну, в наших условиях сегодня, когда у нас веселые ночки, то потом у нас темные денечки. Такая вот, знаете, народная украинская мудрость. Значит, давайте так, я буду очень кратко, не хочу занимать ничего время, потому что я долго думала вообще выставлять свою кандидатуру или нет. И, в общем-то, если честно, я не расстроюсь, если вы за меня не проголосуете, потому что для меня это лишний геморрой, который мне в жизни вообще ни разу не нужен. Я вам честно, опять же говорю, відверто, як кажуть у нас на Киевщине. Но мне кажется, я вам нужна там больше, чем вы мне. Объясню почему. Потому что я тут человек, у которого большая белорусская аудитория, а нас здесь двое таких, Павел Латушко и я. У Павла Павловича, конечно, побольше будет, да, но у меня действительно очень плотная такая вот, да, и украинская в том числе, до которой нужно доносить ту информацию скучную, нудную, про какие-то наши вот эти все адженды в Европарламентах, в Парламентской ассамблее Совета Европы и так далее, чтобы люди понимали, зачем мы и кто мы. На данный момент, кроме того, что все, кому не лень, нас дискредитируют, кидаются в нас дерьмищем, извините меня, и всем остальным, включая кабинет, Тихановскую и всех, нас просто, мы в меньшинстве, и мы эту медиавойну проигрываем. Я в данном случае, как солдат медиавойны, находясь там внутри, буду очень полезна. Это первое и самое, наверное, важное, да. Потому что я выставила свою кандидатуру не для того, чтобы готовить доклады, еще что-то делать, больше для того, чтобы слышать и распространять информацию, которая послужит, я считаю, в плюс всему нашему демократическому движению. Чем я лучше Тани Хомич и чем я хуже Тани Хомич? Значит, сразу начну с того, чем хуже. У меня нет такого опыта работы с какими-то официальными структурами, да, как у Татьяны. Безусловно, у меня нет двух языков на уровне Татьяны. Я, правда, ни разу не слышала, как она разговаривает, но у меня есть карманные помощники, которые знают все языки мира, и с которыми мне очень удобно, с учетом того, что базой я владею.
Да, у меня нет в международном каком-то сообществе имя сестра Марии Колесниковой, узнаваемости, но я считаю, что это скорее минус, потому что в данном случае у Татьяны находится заложник внутри страны. Я не знаю, когда мы, граждане, перестанем наступать на одни и те же грабли. Когда заложники внутри страны, а потом у нас люди пропадают из парламентской ассамблеи Совета Европы. Начиная от Мельниковой, далее Карпушонок. Опять же, сейчас, если не доказано, а ничего не доказано в отношении этих девушек, я продолжаю считать, что они похищены, их шантажировали родственниками и заставляют делать определенные действия. Я сирота, у меня никого нет внутри Беларуси. Давайте вы будете про себя говорить. Давайте, Я Татьяна. никого не перебивала. Я понимаю, но вы давайте Я будете про себя сирота. говорить и Я немножко, про себя как-то говорю. немножко, может быть, этичнее себя вести. Давайте придерживаться регламента, потом можете откомментировать, Татьяна, я понимаю, но давайте придерживаться регламента. Я считаю, что не за горами тот момент, и я хочу, чтобы все его учитывали, я устала быть Кассандрой. Когда в очередной раз мне с утра будет звонить Михаил Рубин, потом Павел Латушко, потом вся моя фракция, а слышали ли ты, а что вот это, и у нас уже про харассмент Латушко или Ковалевского или еще кого-то будет рассказывать Татьяна Хомич, у которой внутри заложница. Потому что когда Маша вставит КГБ пальцы в дверь, вы будете делать все, что вам скажут. И это, к сожалению, правда. И если вы думаете, что у них есть хоть какие-то моральные принципы, я вас хочу разочаровать. Танечка, милая, пожалуйста, я ничего не имею против вас. Вообще лично. Вы мне глубоко симпатичны. Я говорю, как работают эти твари. И мне кажется, что сегодня нам очень важна делегация в ПАСЕ, потому что именно она им поперек горла. Если там не будет нас, то там тогда будут лукашисты. А если там будет пустой стул, то это тоже будет ничуть не лучше. Вы видите, что происходит в этом мире? Вы видите, как все меняется, как меняются правила игры. Почему мы продолжаем играть по тем же правилам, которые были? Так вот, это второй пункт, называется «Чем я лучше?». У меня нет заложников внутри страны. И еще один момент. Выучить язык на уровне, ну, в смысле, пополнить свой словарный запас. У меня есть одна методика, по которой я, допустим, если мне нужен английский в какой-то определенной области, да, есть то, как это делается там быстренько за пару месяцев. Значит, вопрос в том, что, понимаете, выучить речь на любом языке, который ты более или менее знаешь, английский, французский, испанский, итальянский, неважно, это не так сложно. Мы с вами наблюдали уже, как это делают некоторые представители демдвижения. Харизму откуда взять? Где взять ораторское искусство владения голосом, правильную расстановку логических пауз, то, что цепляет аудиторию? Я этому училась много лет. Я умею работать с информацией в цифровой среде. Я ледокол. Для продвижения каких-то идей я это умею делать. И это мое основное ключевое качество. А если я чего-то не знаю, то я быстро научусь, и Саши Мамаевой спрошу, так можно или так не можно. И я точно буду знать или у Остапенко, или у Пал Палыча Латушко. И я точно буду знать, что я получу квалифицированный ответ. Благодарю за внимание. Спасибо. Есть ли вопросы к Татьяне Мартыновой? Поднимайте руки. Александра Клиласка. Тетяна, дякую за презентацію. У мене таке практичне питання. Ви відзначили, що вам цікаво працювати у культурному комітеті, який у тому ліку займається медіа. Вось можна падрабязней, як вы бачыце гэтую сітуацыю, тому што у нас, напрыклад, уже была там сустрэча з спецбачкай па медыа, і вы ўжо адзначылі, што не хацелі б там пісаць нейкія там рэзалюцыі, даклады, але ўсё ж такі гэта адна з часткі працы ўсіх дэлегатаў прадставляць нейкую інфармацыю па сітуацыі у Беларусі. Ці гатовыя вы на такую сітуацыю па нейкіх сваіх профильных и профессийных рамках? Значит, Саш, смотрите, я последовательно за давление, за санкции и за то, чтобы они становились зеркальными.
Я каждый день изучаю, что происходит внутри Беларуси. Я снимаю информацию в открытом доступе, что делает Лукашенко, да, кому, что, куда он ездит, с кем он разговаривает, какие проблемы в данном случае возникают у белорусских, в том числе предприятий, почему он себя ведет определенным образом, какие контакты с Россией. То есть в этом смысле я буду полезна, потому что я достаточно много знаю, плюс у меня есть инсайдерская информация, если мы говорим о том, что мы участвуем в написании каких-то документов. Я не абстрагируюсь от этого абсолютно. Но я к тому, что я в данном случае могу быть больше помощником, да, чем каким-то, ну, что ли, ведущим специалистом по этим вопросам. У нас там хватает, я так понимаю, в нашей делегации достаточно отдукованных в этом смысле людей. Это раз. Второе. Я немножечко не могу понять, каким образом вы видите работу человека, а я сейчас говорю о Татьяне Хомич, а я понимаю, что и Павел Латушко, и Александра Мамаева, мы все стоим на позиции санкционного давления. И вдруг в нашей делегации появляется человек, который стоит за торговлю людьми и снятие санкций. Снимайте санкции, давайте все открывать. Извините. Вы понимаете, что мы делаем сами себе, мы закладываем бомбу замедленного действия, когда все будут смотреть в разные стороны, а люди, с которыми мы там будем работать, не понимать вообще, чего этим белорусам надо. Поэтому моя задача в данном случае – это усиливать ту работу и то направление, которое уже ведется, а не припереться с чем-то своим, вопреки тому, что уже есть налаженные контакты и налаженные дорожные карты. Зразумела. Ян Маркаў, калі ласка, пытанне. Вітаю, ці мяне добра чуваць? Я не ведаю, праблема з камерай, напэўна, не адбылося. Тацяна, добры вечар. У мяне пытанне, наколькі у Добрый. вас тэхнічна будзе магчымасць аператыўна камунікаваць з групай, якая арганізуе паездкі, сакратарыятам і гэтак далей. Гэта першае пытанне. А чаму яно ўзнікла? Таму што, наколькі ведаю, сакратарыят 2 тыдні таму вам даслаў запрашэнне на слуханне па справе Васіля Верамейчыка, і наколькі я зразумеў, вы ці не атрымалі, ці праігнаравалі яго? Хороший вопрос, спасибо. Значит, по-разному бывает, потому что последнее время у нас усилились обстрелы. И пока я наладила всю коммуникацию, включая аварийное освещение, аварийный интернет, но это не делается за один день, тем более и стоит это, мягко скажем, не очень дешево. Вот. У меня будет такая возможность. Единственное, что я привязана, я опять же стараюсь как определенным образом это все дело как-то так вот взаимозаменяемость организовать в своей жизни, потому что я привязана к каким-то трансляциям, которые у меня на моем канале есть всегда и к которым привыкли люди. Когда у меня эти трансляции, я крайне редко их отменяю, крайне редко по каким-то очень таким важным поводам, да, для того, чтобы куда-то прийти в другое место, онлайн или офлайн, неважно. Вот. В принципе, я всегда стараюсь, я умудряюсь совмещать, скажем так, и одно, и второе, и третье, потому что видео можно записать в любой момент, трансляция – это всегда фиксированный день и фиксированное время. Что я поставлю на первое место, я сейчас буду абсолютно честна, значит, у меня будет возможность приезжать в Страсбург, ну, то есть у меня еще хватает в данном случае действия моего паспорта, да, и у меня будет возможность участвовать в заседаниях. Если я даже куда-то не пришла или опоздала, вот как, например, сегодня, извините, да, я все равно долечу, я все посмотрю, послушаю. И самое важное, слушайте, я не всегда прихожу и принимаю участие в тех дебатах и дискуссиях, в которых я буду бесполезно, просто намотаю себе нервы на локоть, да, я предпочитаю, чтобы вы разбирались сами. Я участвую в голосовании, есть люди, которым я доверяю, в данном случае те, кто члены моей фракции, дружественных фракций, те, с которыми мы входили в коалицию в большести, и если они принимают решение, что так будет лучше, окей, я с ними соглашаюсь. Предварительно почитав, что там вкратце вы там нарешали. У меня такой подход. Просто в какой-то момент я продуктивна, больше продуктивна в одном месте, в какой-то в другом.
Ну, я толькі ішоў дакладніць, бо я так і не пачуў адказу. Ці вы атрымалі запрашэнне на слуханне ад сакратарыяту? І калі атрымалі, чаму вы праігнаравалі афіцыйны орган Координацыйнай рады? І не адпісаліся, што не могуць, вам не цікава? Потому что, видимо, у меня не было в этот момент интернета времени и завалило другими письмами, потому что я его, честно скажу, не получала. Ну, в смысле, я, может быть, и получала, но не читала. У меня слишком много приходит всего на почту, поэтому бывает такое. Мне иногда нужно просто в личку маякнуть. Окей, дзякуй. Дякую. Я, може, попрошу так само секретаріат, каб вам продублявалі гэты ліст, каб вы прачыталі. Олег Да, Кулеша, да. наступнае пытанне. Более не питання, я спеціально хотів виходити. І обіцяння того, що я буду Треба чуваць. Може быць, Тетяна, пакуль пастаўце на мьют, каб... Ось, Олег, кажи. У меня более, я хочу выказать слово поддержки Татьяны и обещание того, что я буду прилагать и все намагания, и все, что от меня потребно в вашей праце, непосредственно, что тычется политвязню. Дякую вам, велизны, за выдвижение своей кандидатуры. Отдельно хотелось бы, конечно, чтобы коммуникация была больше-меньше наладжена. Все. Дякую за коментар. Дякую. Олександра, Я зроблю для цього всього все махчимые. Экофлоу у меня уже есть, и даже бесперебойник для модема. Да. Александра Мамаева, Тетяна Поміч, і будем заходить, як кажуть, на апошні круг, бо ўжо по регламенту каб не заваливалося ўсё. Александра і Тетяна, наступне питання. Да, я просто крыху пракаментаваць і для гледачоў і для чальцоў каардынацыйнай рады, што у нас праца па дэлегацыі праходзіць у асобным чаце, дзе асобная ёсць дэлегацыя, таксама у міжнароднай камісіі мы заўсёды абмяркоўваем парадкі дня і выпрацоўваем некую агульную пазіцыю менавіта там. І плюс, што паседжанні праходзяць у парэ 4 разы на год. Ва ўсіх дэлегатаў зараз, дзякуючы падтрымцы МОСТ, ёсць магчымасць прыязджаць, уключаючы сакратарку. Таму я думаю, што можна планаваць там тым дэлегаткам, якія будуць абраныя, да, ўжо там будзе наступная сесія напрыканцы студзеня і потым у красавіку. Гэта просто по такой лагістычнай арганізацыйнай інфармацыі, каб было разуменне як. Ну і плюс праца паміж гэтымі сесіямі, она у нас працягваецца у чатах. Дякую. Дякую. И Татьяна Поміч. У меня тогда встречный вопрос к Татьяне. Ну, вы же понимаете, что у нас вот сейчас даже на звонке человек 20, в Координационном совете около 80, наверное, почти у всех есть родственники в Беларуси. У вас же тоже есть родственники в Беларуси. Ну и напомню, что да... У меня нет родственников в Беларуси, вообще никого. Ну, вы почти исключение, наверное, в этом составе Координационного совета, а человек, с которым это случилось, была в вашей фракции, да, мы это все тоже как бы понимаем, потому что, наверное, это может случиться с каждым. А второй, у меня вопрос, как бы, мне очень интересно с вашей очень стойкой позицией, которой уже 5 лет, мы в 25-м году, напоминаем, он уже заканчивается, скоро 26-й, что вы сможете сделать, чтобы освободили людей, чтобы закончились репрессии, если все это продолжается все 5 лет, кроме как говорить, выступать, там таких хватает, поверьте. В этой группе из 10 человек, делегатов, там таких хватает, кому говорить с харизмой, с интонацией, с таким хорошим образованием и огромным опытом. А вот работать некому. Как вы это видите? Как приблизить освобождение, если 5 лет происходит то же самое, применяется то же самое? Смотрите, вы сейчас задали абсолютно популистский, манипулятивный вопрос, который задают Светлане Тихановской и всем остальным, оставшиеся неудел старые оппозиционеры, которым тоже можно задать вопрос: алло, гараж, что вы делали 30 лет, как вы так боролись с Лукашенко, что он от этого только поздоровел и покрасивел, да, невзирая на мальчика Сашу 70 годиков, да, плюс. Танечка. Я вам не Танечка. Давайте для начала. Я вам не Танечка.
Хорошо, как мне к вам У обращаться? меня имя Татьяна, у вас тоже Татьяна. Вот и обращаемся так друг к другу. Хорошо, принято. Значит, Татьяна, а, то, что вы сейчас у меня спросили, это не вопрос, который вам интересен. То, что вы у меня сейчас спросили, это один из максимальных нарративов, которые получают наши враги для того, чтобы забрасывать нас им, выводить на какие-то эмоции и показывать белорусам, что мы ни на что не спроможны. Это специальная манипуляция, которая очень легко на данный момент нивелировать и абьюзить все демократические силы Беларуси. Потому что, да, действительно, мы мало что можем внутри Беларуси. Заложники внутри Беларуси, понимаете? Но мы можем работать на внешнем контуре. И только это сегодня имеет самое важное значение, потому что он отпустит одного и наберет еще 10, и все это понимают. И наши западные партнеры это понимают. И когда мы приходим и говорим, давайте запускать авиаобслуживание, давайте снимать санкции, мы продлеваем эту агонию. Посмотрите мои видео на канале. Я там очень четко расписываю, что происходит с Лукашенко, с его системой, что происходит с ними, со всеми, как они уже там друг на друга пишут доносы. У них там просто полный алис. Они перестали его бояться на совещаниях. Они ему перечат, они не выполняют. Давайте отвечать на Мы вопрос. должны дожать эту систему, и тогда выйдут все. Выйти должны все люди. Я против того, нет, я за то, чтобы выходили. Отлично, американцы и без нас будут это делать, кого-то освобождать. Келлог уже сказал, и Кол высказался, и все уже высказались по этому поводу, как никого не волнуют политзаключенные, просто у них есть посредник Саша, а политзаключенные – это просто дополнительный бонус. Вам это сказали в глаза. Давайте мы не будем на это закрывать. Сейчас наша задача максимально адекватно продемонстрировать, кто мы, что мы, найти людей, с которыми мы будем работать в будущем, держать на повестке дня Беларусь, объяснять белорусам, что да, сегодня мы не можем освободить ваших близких, но мы работаем над тем, чтобы всех освободили, чтобы режим Лукашенко не перевернул страницу, потому что как только он перевернет страницу, то ваша сестра там навсегда, потому что Марию Колесникову он не отпустит никогда, Таня. Что бы вы ни делали. О, извините, я обещала называть вас Татьяной. Позиция ясна, позиция зафіксирована. Я думаю, что тут зразумела позиция Тетяны Хомич и Тетяны Мартыновой. Мы уже амаль вышли з регламента, але бачу яшчэ руку. Надзея, калі ласка, короткое пытанне, каб мы уже завершали, бо так вышли за регламент. Добрый вечер. Мое питание я бы хотела задать Татьяне. Якой? Татьяне Хомич. Давайте тады зараз заканчиваем круг пытання Тетяны Мартыновой. Пытание Татьяне Хомич и будем скончивать. Bonsoir Tatiana, je suis fière de vous, vous êtes femme forte. Je suis désolée, je veux Vous bien... rigolez, vraiment? Vous rigolez? Non, je veux dire, c'est juste essayer, je veux bien... les questions, si vous me comprenez, ça c'est la première chose, sinon je Oui, parle je pas. vous comprends. Oui, je vous Ok, comprends, très oui, bien. c'est ça. Oui, Très bien. merci. C'est juste, votre présentation, vous préférez faire en français ou en anglais à l'Assemblée parlementaire? Ça, c'est la première question. Pardon, vous pouvez répéter, s'il vous plaît? Oui, pardon. Pensez-vous faire votre rapport à l'Assemblée parlementaire en quelle langue? Je préfère le faire en anglais, mais je peux le faire en français aussi. Pourquoi je le fais? J'ai déjà essayé quelques fois, mais oui, j'apprends français bien. maintenant et je pense que oui, ça sera possible bientôt. Merci. Ça, c'est très bien. Et deuxième les questions, c'est les questions plus importantes. Pensez-vous être représentatif encore à l'Assemblée si les pressions sur votre sœur, je suis désolée, c'était trop aujourd'hui, ça va être les pressions plus que d'habitude.
Oui, je n'arrête jamais. En fait, ma sœur est en prison il y a plus que 5 ans. Et n'importe quoi se passe, je continue. C'est comme Bah, ça. merci. C'était important les questions. Merci à vous. Je vais Belarus. Merci. Je Merci vais. beaucoup. Bonne soirée tout le monde. Merci. Дзякуй вялікі за гэты невялікі урок французскай мовы. Никогда еще Штирлиц не был так близок к провалу. Так, дзякуй вялікі. І я думаю, што на гэтым кола пытанняў мы скончваем. Дзякуй вялікі за пытанні, за каментары, за пазіцыі агучаныя кандыдаткам. Я спадзяюся, што сакратарыят даволі хутка зможа вырашыць тэхнічнае пытанне па галасаванні, каб яно адбылося. Але так ці інакш заклікаю ўсіх чальцоў каардынацыйнай рады прыняць удзел у галасаванні на пазіцыю дэлегата ў парламенцкую асамблею Рады Еўропы ад каардынацыйнай рады. Усім вялікі дзякуй за працу, усім вялікі дзякуй за дыскусію гарачую і жыве Беларусь. Живи вечно. Дякую. Дякую.